Што вы ведаеце пра Максіма Гарэцкага? Пытаюся, бо да нядаўняй пары сам не ведаў пра яго амаль нічога і быў у гэтым сэнсе, шчыра кажучы, не самотны. Ну чуў, канешне, што існуе такі празаік, але я не абвінавачваю і не спавядаюся, толькі спрабую распавесці вам пра хібы і вартасці пакаленняў, што сталі ахвярамі часу, якога заўсёды не хапае. Дык вось Гарэцкі. Усе, хто чытаў, казалі пра яго. Рэмарк, айчынны рэмарк. І аднойчы я проста узяў кнігу. Вось, братцы, прокляты наш вораг, Нямецчына, захацела пакрыўдзіць адзінаверную з намі рускімі невялічкую Сербію. Але наш батюшка цар гэтага не дапусціць. Мы першыя не пачнём, але калі Нямецчына палезе, мы разаб'ём яе морду ў квас. Адны маўчалі, задумаліся. Другія з выгляду павесялелі, зашумелі, але ўсё гэта было толькі звонку. А што рабілася ў сэрцы кожнага? Мы ж не просто травіцца нейкая трава каля дарогі, якія только мнуць, ідуць і топчуць там і гэта далей. А кожны з нас хоча рэалізавацца ў гэтым жыцці, хоча пакінуць сваё слова нейкае, свае нейкія думкі і пакінуць гэта нашчадкам, разумееце? А бярэш гэту кнігу і глядзі, што у цябе ёсць аднадумцы, і табе ёсць да каго звярнуцца, ёсць у каго ўзяць прыклад, з каго ўзяць, разумееце? І гэта вельмі важна ў жыцці, вельмі важна. Калі б яго твор быў не толькі па-беларуску, а хаця б па-руску, то у першую чаргу спасылаліся бы нават на Максіма Гарэцкага, як на еўрапейскага пісьменніка, які першы напісаў пра імперыялістычную вайну, і што яго раман таксама антываенны, як і у Рэмарка. Але Рэмарка-то все ведалі. Но калі па лічбах возьмеш, дык першы твор быў Максіма Гарэцкага. Няўжо ж можна намовіць салдата ісці на вайну з уздымам пачуцця, каб бараніць нейкую Сербію? Памятаеце, з чаго там усё пачалося ў 1914-м? Вось Максім Гарэцкі на свае вочы бачыў, як яно пачалося і скончылася. Тут і запісаў. Што казаць, мне здаецца, ён нават лепшы за Рэмарка, бо яго як суайчынніка мы па-сапраўднаму здольныя зразумець, бо Гарэцкі вельмі сучасна піша, нягледзячы на ўсю тую бездань гадоў паміж намі. А гісторыя яго чалавечага і творчага жыцця, я раскажу, каб вы ведалі, з'яўляецца яскравым доказам таго, што рукапісы не гараць, нават калі гараць. Максім Гарэцкі зрабіў такі вялікі ўклад як пісьменнік празаік, драматург, публіцыст, літаратурны крытык, лексікограф, фалькларыст, педагог, перакладчык. І раптам здараецца так, што імя Гарэцкага на доўгі час прападае з літаратурнага ўжытку і творчая спадчына яго пазбаўлена чытача. Менавіта пра яго было напісана знішчыць всю спадчыну. І таму, калі в 30-м годзе яго пасадзілі, то все кніжкі яго, все знішчалася. У 1930-м за Гарэцкім прыйшлі другі раз. Увогуле ж прыходзілі тройчы. Апошняя сустрэча пісьменніка з супрацоўнікамі органаў ГПУ стала фатальнай. Творца сышоў як з жыцця, так і з літаратурнай арэны. Амаль 30 гадоў чырвоная краіна старанна рабіла выгляд, што гэты яе сын паршывая авечка ў чарадзе. А па праўдзе ўсё было роўна наадварот. З ліста Алеся Адамовіча да Леанілы і Галіны Гарэцкіх 17 снежня 1975 года. Зайздросны лёс не таго, хто як вяпрук на саломе век пракачаўся, кажучы словамі Кузьмы Чорнага, а хто змог чалавекам застацца да канца. Не ўсім удалося, і нават вельмі нямногім, калі дрэнна прыйшлося. А на Гарэцкім і вока, і душа, і сэрца адпачывае. Усё ж такі можна. 125 гадоў таму, у 1893-м, гэта была вёсачка на 20 двароў, закінутая паміж дрымотных панскіх гушчароў цёмналесся. Цяпер паноў няма, пушчанскіх масіваў на Мсціслаўшчыне таксама не засталося, і малая багацькаўка падаецца зусім забытым кутком. Дарэмна, бо беларускі класік Максім Гарэцкі ўсё яшчэ жыве тут.
Іван і Ахрасіння Гарэцкія малазямельныя сяляне. Непісьменныя, на хвіліначку, абое. Але бацька Максімаў, што працаваў кухарам у паноў, праз пэўны час загаварыў па-руску. Маці ж так і не навучылася. Аднак менавіта яна здабыла славу народнай пясняркі, бо захавала для нашчадкаў мноства аўтэнтычных беларускіх песень. А мову продкаў разам з трапяткім пачуццём любові да жыцця і роднай зямлі перадала ў спадчыну дзецям. Уплыў Ефросінь Михайловны зрабіў іх першымі такімі інтэлігентнымі высокага рангу. А такія, як тады называлі нацдэмы, не патрэбны былі бальшавікам. Зараз і таксама ідзе хваля глобалізму. Знішчае нацыянальнае, але ідзе і барацьба прыжыт. Мы сёння не ведаем, што нам рабіць з наступствамі гэтага глобалізму. З тым, што надта ўдала навучыліся беларусы мімікрыраваць у зменлівым навакольным асяроддзі. Але нагадаць пра карэннае відавочна здолеюць інтэлігенты, як гэта было ў 1920-х падчас беларусізацыі. Аднак заўважце, браты Гарэцкія Максім і Гаўрыла пачалі працаваць раней, бо ўжо напрыканцы імперыялістычнай вайны выдалі першы, няхай і маленечкі, руска-беларускі слоўнік. Вось вам і інтэлігенцыя ў першым пакаленні. Понятие интеллигенции, интеллигентность человека – это не зусім адекватно, например, адукации. До меня однойчы подходит профессор, доктор, ведомый ученый такие и каже: «А, вы Гарэцкія?» Да, ну, я ведаю вашу дядьку. Такие верши выдатные. Празаік Гарэцкі, якога справядліва ставіць чацвёртым пасля Купалы, Коласа, Богдановича, вышэйшай адукацыі так і не атрымаў. Пачатковая і царкоўна-прыходская школы, настаўніцкія класы ды 2 вучылішчы. Адно сельскагаспадарчае, другое ваеннае ў 1916. Такі быў падмурак, але не столь, бо Максіма Івановича ведалі як вялікага эрудыта. Ён з дзяцінства мог пахваліцца і матэматычнымі, і музычнымі здольнасцямі, аднак на пустое часу не марнаваў. Жаданне ж апавядаць братам сястры цікавыя хорар-гісторыі, каб малыя аж пішчэлі, можна лічыць літаратурнай практыкай. Што там гісторыі, калі выпуск навін часам страшнейшы за фільм Хічкока? Ці побытапісанне ў лістах сваякоў падчас вайны? 41 год жонка Гарэцкага распавядае брату Максіма Гаўрыле. «Не магу валёнкі і шкарпэткі сыну салдату адправіць, бо пасылкі не прымаюць, а хлопец абмарозіў сабе пальцы на нагах. Калісьці таксама нічым не магла дапамагчы Максіму, хоць сэрца і разрывалася на часткі». Вось рэаліі тае пары. У самога Максіма Гарэцкага яны былі іншыя, ды не лепшыя. Творца сышоў у 38-м, у пару вялікага тэрору. Творчая праца яму давала сілы, давала магчымасць выгаварыцца. Ён на паперы выкладаў свае думкі, ён заставаўся мужным. Лісты, запісы, дзённікі – гэта матэрыял, з якога паўставала класічная проза Гарэцкага. Ён жа, па сутнасці, першы з беларускіх пісьменнікаў, хто з бязлітаснай дакументальнай праўдзівасцю, без усялякай слязлівай замілаванасці паказваў чытачам час, у якім усе яны жылі. З самага першага свайго твора і да апошняга. І ў творы апісаныя, ён прывозіў кніжкі Купалы і Коласа да сабе на радзіму, каб там чытаць сваім аднавяскоўцам. Але яны гэтага, на жаль, не зразумелі. І душа ў яго балела за тое, што не хочуць яны чамусьці вучыцца, а толькі што робяць? У карты гуляюць, ды гарэлку піць. Для юнака Гарэцкага, прагнага даведаў, шлях наперад існаваў адзіны – Горацкае каморніцкае агранамічнае вучылішча. Сёння гэта сельскагаспадарчая акадэмія ў лепшых традыцыях жанру. Але на пачатку 20-го стагоддзя трапіць сюды было значна складаней, чымсьці нават зараз. Таму што сюды прыязджалі дзеці з усёй царскай Расіі, і тут была вучоба бясплатная. Калі той же Максім Гарэцкі здаваў экзамены туды, каб не памыліцца, было на одно месца 400 чалавек. Наўрад ці сённяшні землеўпарадкавальны факультэт можна назваць кузняй пісьменніцкіх кадраў. Ды і каморніцкая спецыяльнасць не была прафесіяй жыцця Гарэцкага. Аднак ён ехаў за ведамі і веды свае атрымаў. А яшчэ стыпендыю, доступ да бібліятэкі і тых, з кім можна было абмеркаваць прачытанае.
Там былі таксама студэнты, якія любілі беларускую мову, захапляліся таксама творамі беларускіх пісьменнікаў. Яны выпісвалі нашу ніву. Наша ніва і стала такім стартавай пляцоўкай для гарэцкага пісьменніка, дала яму, як сказаць, пуцёўку ў жыццё. Там друкавалася шмат твораў Максіма Гарэцкага, і рэдакцыя газеты «Наша Ніва» напісала там: «Мы верым, кажучы словамі нашых прадзедаў, што праз вас памножана будзе слава слаўнай айчызны нашай, калі толькі агонь, который гарыць у вас, будзе далей разгарацца». Тое, што агонь Максіму узляцеў у нябёсы магутным вогнішчам, сцвердзілі самі ж нашаніўцы. Праз год пасля таго, як надрукавалі апавяданне ў лазні. Тады на старонках газеты з'явілася абвестка «Гарэцкі ранены». Падчас вайны, зрэшты, звычайная справа. Але якая фармуліроўка? Наш вядомы пісьменнік Гарэцкі. Між іншым, першыя свае эсэ, нататкі і апавяданні творца падпісваў псеўданімамі. Першая нататка была падпісана псеўданімам «Беларус». Апавяданне у лазні «Максім Беларус». Не выключана, што гэты псеўданім захаваўся б назаўсёды за Максімам Гарэцкім, як, напрыклад, Якуб Колас. Аднак, відаць, тут наклаў адбітак час, калі патрыятычныя пачуцці расцэньваліся як нацыяналістычныя. Таму, відаць, гэта прычына стала, што гэты псеўданім не прыжыўся. Гарэцкі сам не прыжыўся ў тагачаснай сістэме. Яна, здавалася б, прапаведавала ідэі свабоды ад прыгнёту, братэрства, шчырай працы на карысць радзіме, а атрымалася як у сумна вядомым дэвізе «Arbeit macht frei» – «Работа вызваляе». Ва ўсялякім разе ў 30-е гады чаго толькі не атрымалася ў выдатных сыноў Беларусі. Галоўным чынам – жыць. З ліста Леаніда Гарэцка да Гаврылы Гарэцка 31 мая 1943 года. І я не разумею, чаму ж лёс нанёс бацьку смяротны ўдар, за што ён адпомсціў чалавеку, справядлівей, сумленне якога я не бачу. Чалавеку з адкрытай прамой душою, пазбаўленай всялякіх дробязных пачуццяў і запоўненай вялікім пачуццём любові і клопату за сваю радзіму і народ. Можа, такія ўжо высокія катэгорыі, чалавек і народ, чалавек і дзяржава, яны неяк пакрыху, спакваля ўжо адыходзяць на нейкі, я не ведаю, іншы план уже, разумееце? Сёння неяк цяжка застукацца да сэрцаў маладога, асабліва чытача, калі такімі апеляваць да такіх высокіх катэгорый, А трэба ўсё-ткі ісці да сэрцаў праз чалавека, праз яго ўнутраны свет. Гарэцкі пісьменнік кранае сэрцы людзей праз вякі, бо змяшчае канфлікт унутры, у душы героя. Ды і герой той не звыклы нам селянін, а інтэлігент, няхай і ў першым пакаленні. Ён выступае не супраць грамады, а супраць цемры ў хатах і галовах. Я спачатку не мог сабраць думак, уцяміць усяе важнасці пачутага, але неяк мімаволі ўсцешыўся. Сорамна прызнацца, але мне хацелася, каб вайна была, каб прыйшла нейкая перамена. Неўзабаве пачалася вайна. Пайшоў на армію ён вальнапісаным. А чаму вальнапісаным? Што такое? Вальнапісаныя мелі льготу. Быў карацейшы тэрмін службы, і яны маглі самі выбіраць род войск, дзе маглі служыць. Шмат чаго з тае пары апынулася ў дзённіку. Шмат чаго перавандравала з дзённіка на старонкі кніг. Максім Гарэцкі ведаў, як наладзіць сувязь з чытачом, бо быў сувязістам артылерыйскай брыгады на фронце. Ведаў, што кожная яго хвіліна, магчыма, апошняя. І шпітальныя будні, калі хірург без наркозу выцягвае асколак з раны, не падсалодзіць нават георгіўскім крыжам 4-й ступені. Ведаў, што аднойчы паўстаюць пытанні накшталт «Навошта нам гэта братазабойчая вайна?» І што, нягледзячы на пытанні, трэба выконваць абавязкі. Пісьменніцкія у тым ліку. Максім Гарэцкі, калі быў на фронце, ён значна пасталеў. Калі яго камісавалі, і ён апынуўся ў Смаленску, ён, конечно, быў
рады і паверыў, што сапраўды вот гэтая рэвалюцыя прынясе змены, што Беларусь сапраўды стане свабоднай дзяржавай. І ён пісаў такія артыкулы. І вось менавіта ў Віленскі ў яго перыяд у яго адбываецца пераасэнсаванне. Тады ж ім былі напісаны і аповесць «Две душы». Многія лічаць, што это першы беларускі, сапраўдна беларускі раман у нашай літаратуры. Калісьці рэцэнзент гэтай кнігі Змітрок Бядуля параіў Гарэцкаму вярнуцца да тэмы пазней, але парада гэта відавочна была не па адрасе. Лявоніус Задумекус, Скарбы жыцця, Камароўская хроніка і гэтак далей. Колькі б кніг не напісаў Максім Гарэцкі, калі б адкладваў жыццё на заўтра. Тое самае заўтра, якога творцу пазбавілі. Але пры гэтым яму хацелася і наш беларускі прастор захаваць. Паэтычную шырыню і волю лясоў, лужкоў. Ці гэта прызвычайнасць да свайго, думаў Абдзіраловіч. А можа, дзве душы ува мне. У пасляваенную Вільню трапіў не проста салдат Гарэцкі. Туды прыбыў ужо журналіст і ў шырокім сэнсе слова настаўнік. Чалавек, які шмат чаго ўбачыў і зразумеў, таму шмат чаго здолеў. Як надыктоўваць выдатныя канспекты навучэнцам беларускай гімназіі, так і клапаціцца пра лёс бацькаўшчыны. Дарэчы, мала хто ведае, што Максім Гарэцкі быў і ў прэзідыуме Рады БНР. Хаця крытычнага стаўлення да палітычных гульняў літаратар ніколі не губляў. Але нашчадкаў уразіць іншае. Многія і да гэтага часу не ведаюць, што Максім Іванович Гарэцкі аўтар, першы аўтар і першай гісторыі беларускай літаратуры. І вучыліся па гэтай гісторыі Гарэцкага і настаўнікі, і школьнікі, і студэнты, усе і вельмі працяглы час. Уявіце сабе, што больше такой гісторыі фундаментальнай ніхто не напісаў, а напісаў проста як быццам бы шараговы чалавек, без ступені, без звання. 26-27 гадоў. Яшчэ маладосць. А маладыя справы якія? Трэба знайсці тую, што пойдзе поруч з табою па жыцці. Да яшчэ фота і пасля, як казаў Кіплінг. Максім Іванович менавіта такую знайшоў. Нават далёка хадзіць не прыйшлося. Бо яна працавала ў адной з ім гімназіі, настаўніцай беларускай мовы. А ён, закаханы, ідучы на спатканне, кожны раз нёс любай Леаніле ружу. А яна была тады вельмі прыгожай, выдатна выглядала, стромкая, добрая мова ў яе такое. Ну, а калі яны больш пазнаёміліся, аказалася, што яна наогул такая выдатная ва ўсіх адносінах і спявае вельмі добра, і вышывае, і, канешне, яна ж сама таксама літаратар. Леаніна Устіновна это была сапраўдная, адданая і жонка, верная сяброўка, саратніца, якая разумела, падтрымлівала Гарэцкага. І аднойчы ён быў дома з сваёй дачушкай Галяй, і яны глядзелі ў акно, а мама ішла па вуліцы. Ён пазваў Галю і кажа: «Паглядзі ў акно, мама ідзе, яна святая». Леаніла Гарэцкая стала захавальніцай мужавай спадчыны, перадаўшы эстафету дачцэ. Яна паехала за Максімам у высылку ў Вятку ў 32-м і засталася з ім нават тады, калі ён арыштаваны ў 3-й раз напісаў жонцы шчыры ліст з высакароднай прапановай. «Я адпускаю цябе на волю, жыві і аба мне не думай». Але для яе расстанне было немагчымым. 1922. Першы арышт, Лукішская турма. Далейшае жыццё Максіма Гарэцкага можна было падзяліць на перыяды паміж першым і другім арыштам, паміж другім і трэцім. У чорнай цямноце віхор вечных прастораў. Там раскашуюць і смяюцца, і там терпяць і плачуць. І там неведамая здань бродзіць і бродзіць. Шэпча і шэпча. Паўстань, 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 пракляццем катаваны.
Паміж першым і другім было ажно 8 гадоў. Быў Мінск, была выкладчыцкая праца на рабфаку БДУ. Было кіраўніцтва слоўнікавай камісіі інбілкульта. Затым вяртанне ў горкі ў сцены альма-матэр, але не вучыцца, а вучыць. У той жа час чытачы атрымаюць другі зборнік Гарэцкага «Досведкі» і дакументальна-мастацкія запіскі на імперыялістычнай вайне. Творца пачне пашыраць жанравыя межы айчыннай літаратуры і складзены ім спіс уласных твораў. А хмары будуць згушчацца. Потым ізноў Мінск і інбілкульт, гэта калі вельмі коратка. І ўсё гэта нагадаю ў жыцці чалавека без дыплома ВНУ. Аднак вядома ж, што прафесіяналізм дыпломамі не вымяраецца, як і сяброўства не вымяраецца званнямі ці працоўнымі дасягненнямі. З Вільні, калі яны прыехалі ў Мінску ў 1923 годзе, да іх прыйшоў госць Якуб Колас. Яны сябравалі сем'ямі. Максім Іванович заўсёды быў чалавекам вельмі прынцыповым, таму дружба дружбай, а служба службай. Зніжкі па-сяброўску нават выдатным творцам крытык Гарэцкі не рабіў. Вось пра раскіданае гняздо Купалы. Гэта мешаніна рэалізму з сімвалізмам. А вось пра Коласа. Піша проста недазволена многа для паэта. І з Бядуляй усё зразумела. Што да рэвалюцыйных вершаў Бядулі, лепей бы пісаў Бядуля толькі апавяданні і аповесці. Паміж другім і трэцім арыштам працоўна-каштоўнага часу было менш. Але нават у высылцы пісьменнік усё ўспамінаў пра сваю скрыначку з рукапісамі, хваляваўся, ці вернуць канфіскаваныя паперы, ці атрымаецца ў яго дапісаць. Пры гэтым Максім Іванович заставаўся зямным чалавекам. Ён вельмі любіў сваіх родных, сваіх дзяцей і марыў пра найлепшае для іх. З ліста Максіма Гарэцкага да Леанілы Гарэцкай 13 лістапада 1937 года. Атрымаў усё: 4 булкі, масла, малако, яблыкі, цукар, кашулю. Адсылаю 2 кашулі, 1 кальсоны і 1 пару шкарпетак, місачку, штаны. Прынясіце мне солі, часнаку галоўку, аловак, сшытак, кнігі, гістарычны каментар і лацінскую граматыку, новую. Я здароў, а вы? Будьце звычайнымі. Максім. Вот мы кажам, што творчасць гэта як наркотык, да? Але ж гэта такі чалавек, вот той Гарэцкі, ён не мог адмовіцца нават у цяжкіх такіх невыносных, такіх абставінах, вусцішных просто, разумееце? Я думаю, што недзе там, далёка-далёка на донцы сэрца ўсё-таки такая спадзеўка была, надзея такая была, што тое, што напісанае, да, тое застанецца, тое дойдзе да нашчадкаў ягоных, разумееце? І людзі ягоныя зразумеюць і не асудзяць там. 37-й год для органаў ГПУ быў урадлівым. Сталінскія жорны малолі і малолі, і ад тых, каму прыпісвалі антысавецкую дзейнасць, заставаліся толькі ўспаміны. 10 лютага 1938 у 3 гадзіны апоўдні для Максіма Гарэцкага ўсё скончылася, як і для 40 чалавек за паўгадзіны. Іх скінулі ў роў, і родныя доўга не маглі даведацца, дзе пахаваны іх расстраляны муж, бацька, брат. Вярталася творчая спадчына Максіма Гарэцкага паступова і вельмі, так сказаць, несмела. І таму, безумоўна, выходзілі выданні збору твораў Максіма Гарэцкага з купюрамі. Але вы ведаеце, у гэтым таксама ёсць свой станоўчы бок. Ужо лепей хай выйдзе з купюрамі, але каб чытач змог патрымаць у руках, пачытаць тое, чаго ён быў пазбаўлены. Можна знішчыць чалавека. Нельга знішчыць слова, жывую чалавечую думку. І як пачынаецца новы раздзел у кнізе, так у 1957-м пачалося новае жыццё для пісьменніка Максіма Івановича Гарэцкага, бо яго рэабілітавалі. Калі ўзгадваць 26-е міжнародныя гарэцкія чытанні, якія адбыліся сёлета, дык падаецца, што той 57-й быў даўным-даўно. Але ўсю гэту гісторыю, якім чынам знішчалі і ўрэшце знішчылі выдатнага творцу, упершыню агучылі ў друку толькі ў 92-м. Тады ж у Горках мясцовы краязнаўца і мецэнат Уладзімір Ліўшыц распачаў традыцыю чытаць Гарэцкага усім светам. І дасюль чытаюць і перачытваюць, бо сучасна. Я веру яму
усёй сваёй душою, праўда. Я давяраю гэтаму чалавеку. І мне падаецца, калі я чытаю і творы пісьменніка, вот я таксама гэтым самым жыву. Я суадношу сябе, можа быць, ранейшага ці цяперашня з гэтымі героямі. Гэта тое, што прайшло выпрабаванне часам, таму што на гэтым трымаецца жыццё. Яшчэ, у якасці эпілога. Сёлета ў Горках святкавалі 95 гадоў з дня адкрыцця раённай бібліятэкі, 25 з якіх яна носіць імя Максіма Гарэцкага. На жаль, не знайсці на яе паліцах поўнага збору твораў пісьменніка, бо яго нашчадкі яшчэ мусяць стварыць. І гэта не проста справа гонару, гэта будзе своеасаблівая падзяка за добры прыклад у жыцці. Ну а працаваць літаратуразнаўцам-укладальнікам ёсць з чым, бо рукапісы, даказана, не гараць.